У Расіі зноў атакаваны аўтобус з беларусамі. Ёсць пацярпелыя. Расейцы скупляюць паліва на беларускіх запраўках, а над Беларуссю кружляюць расійскія дроны. Між тым маладыя людзі скардзяцца, як дорага стала згуляць вяселля, а ў Польшчы затрымалі тых, хто шпіёніў для спецслужбаў Лукашэнкі. Сіноптыкі ж выступаюць з чарговым папярэджаннем. Вітаю, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». І зноў гэта здарылася. Паводле расійскіх медыяў дрон трапіў у пасажырскі аўтобус на мяжы Расіі і Беларусі на аўтапрыпынку проста на памежным пераходзе ў раёне населенага пункту Чырвоная гара Бранскай вобласці. Аўтобус ехаў з Менску ў Анапу праз Гомель і Добруж. Расійская прапаганда без аніякіх доказаў сцвярджае, што па аўтобусе ўдарылі украінцы. Унутры, маўляў, былі 2 кіроўцы і 19 пасажыраў. Паводле Мінздароўя Беларусі сярод параненых 3, гэта кіроўцы і 1 пасажыр. Іх шпіталізавалі ў Гомельскую абласную клінічную лякарню. Астатніх беларускіх пасажыраў вярнулі ў Добруж іншым аўтобусам. У чэрвені ў паветранай прасторы Беларусі зафіксавалі як мінімум 17 выпадкаў залёту расійскіх вайсковых беспілотнікаў. Пра гэта паведамляе выданне «Флагшток», якое маніторыць сітуацыю ў памежных раёнах. Нашпігаваныя выбухоўкай дроны рэгулярна праляталі над Гомельскай і Берасцейскай вобласцямі, а 2 чэрвеня адзін з іх упаў у Слуцку. Мясцовыя жыхары таксама паведамлялі пра беспілотнікі над Лельчыцамі, Нароўляй, Мазыром, Туравам, Давыдгарадком і Гомелем. Жыхары памежных раёнаў расказваюць, што дроны нярэдка ляцяць вельмі нізка, проста над дамамі. У адным з населеных пунктаў за адзін раз бачылі не менш як 5 беспілотнікаў, а ў Лоеўскім раёне іх пралёт назіралі нават падчас цэнтралізаванага экзамену. Проста цуд, што дзеянні так званага саюзніка ў Беларусі пакуль не прывялі да чалавечых ахвяраў. На аўтазапраўках у памежных з Расіяй раёнах Беларусі кіроўцы заліваюць па некалькі каністраў паліва. Выданне «Флагшток» пацвердзіла такія факты ў гарадскім пасёлку Езярышча на Віцебшчыне. Там паліва скуплялі адразу некалькі аўтаўладальнікаў з РФ. Каністры з палівам складалі ў багажніку Гомлі на АЗС на вуліцы Луначарскага. Прызнае падвышаны попыт на беларускіх запраўках і прапаганда. Але ўсё, маўляў, пад кантролем і беларусам не трэба пераймацца за магчымы дэфіцыт бензіну. Між тым, Расія не можа спыніць паліўнага крызісу нават коштам татальнага дэфіцыту ў рэгіёнах. Пасля ўкраінскіх удараў па ключавых нафтаперапрацоўчых заводах, што забяспечвалі Маскву, у тым ліку па сталічных АЗС, стварыліся чэргі, а продаж паліва абмежавалі. Каб не дапусціць калапсу ў Маскве, Крэмль перакідвае бензін з іншых рэгіёнаў. Напрыклад, іркуцкі НПЗ атрымаў загад адпраўляць у Маскву большую частку сваіх паставак, што ўжо выклікала дэфіцыт на месцах. Але, як адзначае выданне «Важнай гісторыі», гэта не развязвае праблемы. Вытворчасць бензіну ў Расіі упала прыкладна на чвэрць. Імпарт не можа пакрыць патрэбаў, а лагістыка не паспявае за новымі ўкраінскімі ударамі. Людзі б'юцца паміж сабою ў вялізных чэргах на запраўках. Пакуль паліва вязуць у адзін рэгіён, беспілотнікі выводзяць са строю чарговы нафтаперапрацоўчы завод у другім. Выглядае, што нават поўнае вычарпанне рэзерваў правінцыі не гарантуе Маскве стабільных паставак. З 1 ліпеня беларускія банкі пачалі абавязкова збіраць дадатковыя звесткі пра карыстальнікаў мабільных аплікацыяў і інтэрнэт-банкінгу. На практыцы ўсё аказалася куды шырэйшым, чым толькі адна геалакацыя. На запыт Белсату ў Беларусбанку адказалі, што для фармавання лічбавага адбітку усе банкі, акрамя геалакацыі, збіраюць інфармацыю аб мадэлі прылады, версіі аперацыйнай сістэмы, наладах браузера ды іншае. Мала таго, у некаторых карыстальнікаў банкаўскія аплікацыі пачалі запытваць права на адсочванне дзеянняў у іншых аплікацыях на прыладзе. У Нацбанку тлумачаць, што ўсё гэта, маўляў, неабходна для абароны ад махлярства і надзейнай ідэнтыфікацыі кліентаў. Многія карыстальнікі абураюцца праз пашырэнне збору звестак. Эксперт у лічбавай бяспецы Мікалай Квантальяне дзеля мінімізацыі перадачы звестак раіць завесці асобную прыладу з уключанай геалакацыяй і пакідаць яе, напрыклад, удома. Пры гэтым ён нагадвае, што калі чалавек ходзіць з тэлефонам з устаўленай сім-карткай, то і без банкаўскай аплікацыі ягоная геалакацыя ўвесь час бачная мабільнаму аператару. Падрабязнасці на сайце Белсату. Паводле афіцыйнай статыстыкі, ў траўні звальненняў у Беларусі было зноў больш, чым працаўладкаванняў. Гэтак за месяц уладкаваліся на працу амаль 55 тысяч чалавек, у той жа час звольнілі больш за 65,5 тысяч.
З пачатку года беларускія прадпрыемствы страцілі ўжо больш за 27 тысяч работнікаў. Найбольшы недахоп кадраў зафіксаваны ў сферах адукацыі, энергетыкі, аховы здароўя і прамысловасці. Невялікі прырост паказалі будаўніцтва, сельская гаспадарка, гатэльна-рэстаранны бізнес і IT. Статыстыка не ахоплівае малы бізнес. Між тым у Беларусі загаварылі пра праблемы, звязаныя з масавым прыцягненнем замежных работнікаў. Паводле МОЗ за мінулы год і першы квартал гэтага ў краіну прыехалі амаль 65 тысяч працоўных мігрантаў. Як кажуць, попытам на танную працоўную сілу пачалі карыстацца недобрасумленныя фірмы-пасярэднікі. Яны афармляюць іншаземцаў на працу, а пасля адпраўляюць іх у іншыя рэгіёны, што супярэчыць правілам перабывання замежнікаў у Беларусі. Паводле заканадаўства замежнік мусіць заставацца там, дзе зарэгістраваны яго наймальнік. Каб узмацніць кантроль, урад прапаноўвае стварыць спецыяльны рэестр такіх агенцтваў. Колькі каштуе згуляць вяселле ў Беларусі? Паводле апытання маладых параў, сёння на свята ўсё часцей трацяць ад 30 до 45 тысяч рублёў, а ў асобных выпадках і яшчэ больш. Найбольшыя выдаткі ідуць на банкет, арэнду пляцоўкі, вядоўцу, фота і відэаздымку, а таксама дэкор. Многія пары прызнаюцца, што першапачатковы бюджэт амаль заўсёды даводзіцца павялічваць на траціну або нават на палову. Каб зэканоміць, арганізатары раяць выбіраць для вяселля будні або нядзелю, адмаўляцца ад дарагіх шоу-праграмаў і частку афармлення рабіць самастойна. Выглядае, што нават адносна сціплае вяселле на 40 запрошаных асобаў сёння каштуе каля 20 тысяч рублёў, а сярэдні падарунак госцю абыходзіцца прыкладна 300 рублёў. Нагадаю толькі, што паводле Белстату летась у Беларусі на 52 044 шлюбы прыйшлося 34 813 разводаў. То бок у сярэднім на кожныя 100 шлюбаў прыпадала каля 67 разводаў. У Варшаве затрымалі 19-гадовага грамадзяніна Беларусі і 44-гадовага грамадзяніна Польшчы, якіх падазраюць у супрацы з замежнай выведкаю. Пра гэта паведаміла агенцтва ўнутранай бяспекі Польшчы. Затрыманыя за грошы рабілі і перадавалі спецслужбам Лукашэнкі фота і відэаматэрыялы з падзеяў беларускай дыяспары ў польскай сталіцы. Гэтыя матэрыялы пасля выкарыстоўваліся ў прапагандысцкай дзейнасці рэжыму Лукашэнкі. Мэтай быў не толькі збор інфармацыі, але і ціск, запалохванне эміграцыйных групаў і ўзмацненне прапагандысцкага пасылу краінаў варожых да Польшчы, паведамілі ў агенцтве ўнутранай бяспекі. Каардынавалі фігурантаў праз тэлеграм, плацілі ім у крыптавалюце. Беларуса арыштавалі на 3 месяцы, а паляку забаранілі выязджаць з краіны і абавязалі рэгулярна азначацца ў паліцыі. Праваабарончы цэнтр «Вясна» прадставіў даклад пра так званыя схаваныя рэпрэсіі ў Беларусі за 2020-2026 гады. У ім аналізуецца эвалюцыя палітычнага пераследу. Паводле даследавання, ў 2022 годзе улады змянілі тактыку палітычнага пераследу. Замест масавых публічных затрыманняў усё часцей выкарыстоўваюцца закрытыя суды, абмежаванне афіцыйнай інфармацыі і нефармальны ціск. І з таго часу тэндэнцыя толькі прагрэсуе. Праваабаронцы адзначаюць, што атрымаць звесткі пра палітвязняў і палітычныя справы становіцца ўсё цяжэй. Сярод формаў схаваных рэпрэсіяў нефармальная сацыяльная ізаляцыя няўгодных. Паводле праваабаронцаў, такія людзі могуць сутыкацца з цяжкасцямі падчас працаўладкавання ў грамадскім ці культурным жыцці, нават калі яны не атрымалі афіцыйных забаронаў на тую ці іншую дзейнасць. Акрамя таго, пераслед закранае і беларусаў за мяжой праз завочныя прысуды і канфіскацыю маёмасці. На думку аўтараў дакладу, галоўная мэта такой сістэмы ціску – узмацніць самацэнзуру, страх у грамадстве і раскол паміж тымі, хто з'ехаў з краіны і застаўся ў Беларусі. Падрабязнасці на belsat.eu. У мяне толькі адная мара – вярнуць свайго Дзімку. У Вільні журналісты выдання «Наша Ніва» пагутарылі з маці былога беларускага палітвязня Дмітрыя Гопты. Пасля вызвалення з калоніі і вымушанай міграцыі ў Літву малады чалавек, які ад нараджэння мае асаблівасці псіхічнага развіцця, праз сваю даверлівасць трапіў у дрэнную кампанію і наркатычную залежнасць. Цяпер Дмітрый праходзіць гадавую праграму рэабілітацыі, а Вольга Гопта захапілася кандытарскую справу, пячэ тарты на замову і дапамагае іншым былым палітвязням. Яна кажа, што больш за ўсё марыць вярнуць сына да нармальнага жыцця і ўжо бачыць пазітыўныя змены. Замест ахвяраванняў жанчына просіць часцей замаўляць у яе тарты. Гэта дапаможа аплачваць лячэнне і рэабілітацыю Дмітрыя.
Сама Вольга марыць пра дом з вялікай кухняй, каб можна было выпякаць, каб людзі прыходзілі, каб гэтым і жыць і іншых радаваць. У Киеве 3 ліпеня абвясцілі днём жалобы. Не менш за 19 чалавек загінулі пасля атакі Расіі. Пацярпелі яшчэ каля 90. 5 пацярпелых кіроўцы і медыкі, якія працуюць на падстанцыі хуткай дапамогі ў Шаўчэнкаўскім раёне. Гэтай ноччу расейцы абстралялі ўкраіну 74 ракетамі і 496 беспілотнікамі. Білі ў асноўным па Кіеве. У сталіцы ўдары пашкодзілі шматпавярховыя дамы, падстанцыю хуткай дапамогі і гатэль. У Галасіўскім раёне загарэўся дах шматпавярховіку, а ў Дзяснянскім часткова абваліўся 9павярховы дом. Ратавальныя работы працягваюцца ў Дарніцкім раёне, дзе разбураная частка жылога дому. Між тым Украіна ўдарыла па чарговым расійскім НПЗ. Гэтым разам у Ніжагародскай вобласці гарыць Лукойл Ніжагар нафта Архсінтэз. Ён у Расіі займаў 4-е месца паводле магутнасці і 2-е паводле вытворчасці бензіну. У Беларусі захоўваецца аранжавы ўзровень небяспекі. Сіноптыкі абвясцілі штармавое папярэджанне. Месцамі магчымыя моцныя навальніцы, ліўні і шквалістае ўзмацненне ветру з парывамі да 20 метраў за секунду. Ужо 3 і 4 ліпеня ў краіну пачнуць паступаць больш прахалодныя паветраныя масы з паўночнага захаду Еўропы. Прагназуюць паступовае аслабленне спёкі. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Да пабачэння.